Вітаю, сябры! Прапануем вашай увазе агляд праворучага цэнтра «Вясна» па сітуацыі з правамі чалавека за чэрвень месяц. Трэба адразу сказаць, што, на жаль, на працягу месяца некіх сур'ёзных сістэмных зменаў, скіраваных на паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі, мы не заўважылі. Працягвалі знаходзіцца ў месцах пазбаўлення волі палітычныя зняволеныя Міхаіл Жамчужны і Дзмітрый Паліенка. 18 чэрвеня стала вядома тое, што крымінальная справа, узбуджаная ў дачыненні да актывістаў незалежнага прафсаюза РЭП спадара Геннадзія Федынича і Ігоря Комліка, перададзеная ўжо ў суд савецкага раёна. Пакуль што яшчэ дата суда не прызначаная, але верагодна, што на працягу ліпеня, магчыма жніўня, гэты судовы працэс можа распачацца. Я хачу нагадаць, што беларуская праабарончая супольнасць выступае на спыненні крымінальнага пераследу актывістаў незалежнага прафсаюза, паколькі праабарончая супольнасць расцэньвае крымінальную справу як выключна палітычна матываваную. Таксама нам стала вядома пра ператрус у кватэры дырэктара незалежнага інфармацыйнага агенцтва «Белапан» Алесі Ліпая у межах узбуджанай крымінальнай справы. Падчас другой артыкул 243 Крымінальнага кодэкса Рэспублікі Беларусь у хіленні ад падаткаабкладання ў буйных памерах. Расследаванне гэта вядзе фінансавая міліцыя, это значит дэпартамент фінансавых расследаванняў. Групу адчольвае Дзмітрый Новікаў, вось яны зараз знаходзяцца за гэтымі дзвярыма. Ужо 3 гадзіны фактычна ідзе вопшук, але Ліпай сам адчыніў дзверы групе. Вось, і мы вот чакаем вынікаў. Тут, як далей будуць разгортвацца падзеі, цяжка прадказаць, але пакуль што, сапраўды, калі я згадываю, што адбывалася са мною 7 гадоў таму, то пачатак быў прыкладна такі самы. І праабарончая супольнасць, журналістская незалежная супольнасць звязвае гэту крымінальную справу з непасрэднай прафесійнай дзейнасцю спадара Ліпая. На дадзены момант ён з'яўляецца афіцыйна падазраваным па гэтай крымінальнай справе і знаходзіцца пад падпіскай аб нявыездзе. На працягу месяца мы былі сведкамі пачатку такога відавочнага канфлікта паміж часткай беларускага грамадства і уласнікамі рэстарана «Паедзем-паедзем», які зараз быў пабудаваны непасрэдна каля урочышча Курапаты. І нас вельмі моцна в гэтай сітуацыі, канешне, здзіўляе пазіцыя дзяржаўных органаў Беларусі, якія заявілі аб такім пэўным сваім нейтралітэце ў гэтай сітуацыі, мае на ўвазе і МУС, і Генеральную пракуратуру, і ўхіляецца ад некай дачы прававой ўсё ж такі ацэнкі таму, што там адбываецца, і таму законнасці будаўніцтва гэтага аб'екта. Хаця трэба нагадаць, што менавіта на органах аховы правапарадка укладзецца пазітыўнае абавязальніцтва па стварэнні умоваў для правядзення пікетаў, дэманстрацыяў, то есть якія заключаюцца тым, каб мінімізіраваць нейкія магчымасці фізічнага кантакту супрацьстаячых бакоў, нанесення нейкіх фізічных пашкоджанняў удзельнікам таксама масавых мерапрыемстваў. Што, уласна кажучы, мы назіраем перыядычна падчас гэтага пікета, калі ёсць ўжо нават і людзі, якія пацярпелі ў выніку нейкіх такіх дзеянняў. І, канешне, мы лічым, што недапушчальнае знаходжанне забаўляльнага рэстарана непасрэдна каля месца масавага знішчэння людзей, месца, якое даўно ўжо стала месцам смутку нацыянальнага маштаба. Ну і таксама тут трэба, напэўна, сказаць пра тое, што са сваім 6 дакладам у Савеце па правах чалавека ААН выступіў спецдакладчык па сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі Міклаш Харашці. Гэта ягоны апошні даклад, паколькі паводле працэдур адна і тая ж асоба не можа больш знаходзіцца на займацца пасаду спецдакладчыка. І спадар Харашці адзначыў у сваім дакладзе аб адсутнасці нейкіх сістэмных зменаў у сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Адбыўся такі пэўны інтэрактыўны дыялог, і там выступілі прадстаўнікі і афіцыйнай беларускай дэлегацыі Міністэрства замежных справаў. От імені правительства Беларусі я должен в очередной раз заявить о принципиальном непризнании мандата специального докладчика. Главная цель доклада, а точнее спонсоров этой резолюции, создавшей мандат, это обоснование целесообразности сохранения давления на политическое руководство Республики Беларусь. Ситуация с правами человека в Беларуси не несет в себе угрозы ни для граждан страны,
ни для соседей, ни для международного сообщества. Мы работаем над совершенствованием гражданско-политических и социально-экономических отношений, как того требует от нас принятые нами международные обязательства по вопросам прав человека. Мы суверенное государство, способное достаточно эффективно решать задачи развития общества, обеспечивать функционирование всех его систем и не нуждаемся в каком-либо внешнем мониторинге, навязчивых советчиках и тем более в специальном докладчике Совета ООН по правам человека, чей пост был учрежден без согласия правительства Беларуси. Беларусь призывает государство не участвовать в диалоге со специальным докладчиком. Уверены, что освободившееся время Совет сможет использовать для обсуждения других, действительно неотложных вопросов в области поощрения и защиты прав человека. И зараз у Совета прав человека ООН повинно отбыться уже и голосование по питанию протягнения, цене протягнения мандата специального докладчика по ситуации с правами человека в Беларуси. И Белорусская правооборонная супольность, конечно, лечит, что есть потреба протягнения такого мандата, покольки его непротягнение свечило про значное полепшение ситуации с правами человека, чего, на жаль, мы пока что не назираем. На этом я, напевно, завершу наш короткий огляд. До наступных встреч.